пустым пакоі зноў гартаеш слоўнікі. Ты адзін на авансцэне ў незнаёмым шоу. Час прэм'еры толькі што прайшоў. Ты сустрэў і развітаўся дотыкам рукі, і ніхто не здагадаўся, хто ты ёсць такі. Толькі вецер паміж дахаў, твой адзіны госць. Можа, хто-небудзь яшчэ тут ёсць. Это толькі твоя адлегласць, і ніхто не павінен ведаць, дзе як ты трымаеш кантроль, і дзе радасць твоя, дзе твой боль. Усё, што навокал, праўда толькі ў табе.
Покликала, бо не змогла довго одна. Да. Новый амаль, в'язаний шаль не греє зусім. На жаль, розліталася по дворах и дрожала от холоду, наполоханная дождем белорусское солнце.